Матильда. Бой быков. Гатель Фламенко. Усё жыццё марыла трапіць у Іспанію. Мяне цікавілі іспанскія птушкі, і я хацела бліжэй пазнаёміцца з тамтэйшай вёскай. Сяджу сабе аднойчы на апельсінавым дрэве, абедаю апельсінамі, і раптам вачам сваім не веру. За пагоркам загон, а ў ім бегае вол. Што за дурасць? Лётаць па дварэ апоўдні, калі кожны хаваецца ў цяньку ад спёкі. Спадару вол, вы здурэлі? Яшчэ заробіце сонечны удар. Выбачайце, я ніякі не вол. Я чыстакроўны бык і трэніруюся перад карыдай. Выбачайце, спадар бык, не хацела вас абразіць. Да чаго вы, кажаце, рыхтуецеся? Вы не ведаеце, што такое карыда? Гэта наша нацыянальнае відовішча. Кожную нядзелю арэны запаўняюцца, і мы, быкі, дужаемся там з людзьмі. У нядзелі мой першы выступ. Прыходзьце паглядзець. Не, дзякуй, вам тут такое, можа, падабаецца. Але, паверце, урэшце свету гэтага нікога не цікавіць. Вось, напрыклад, назавіце мне хоць аднаго знакамітага быка. Вось, бачыце? Нават і самі не ведаеце. А вось Майкла Джэксона ці Бітлз ведае цэлы свет. Калі б вы ў нядзелю выйшлі на арэну з гітарай, во дзе быў бы поспех. Я паабяцала яму, што навучу яго пары акордаў. Бык яшчэ ніколі не спяваў, але талент у яго быў. Голас гуў, як звон. Урэшце надышла чаканая нядзеля. Я пажадала быку поспеху, усе квіткі былі раскупленыя. На шчасце, у Іспаніі карыду паказваюць па тэлебачанні. Таму я магла паглядзець на быка ў гатэльным нумары. Бык мусіў выступаць у самым канцы. Парад удзельнікаў карыды быў пышны. Потым з'явіўся першы бык. Яшчэ малады, відаць, для разагрэву. Але што яны з ім выраблялі, вы сабе і не ўяўляеце. У першым раўндзе ён атрымаў накаўт, і яго мусілі прыбраць з арэны прэч. Потым тут жа з'явіўся яшчэ адзін. Мне стала ясна, што такі ж лёс чакае і майго быка, і я пабегла яго папярэдзіць. Я паспрабавала праслізнуць праз дзверы для выступоўцаў, але марна. У той час бык ужо выходзіў на сцэну і пачаў першую песню. Потым з'явіліся пікадоры на конях. Убачыўшы коней, бык ім падміргнуў. Нават не ведаю, адкуль ім узялося столькі смеласці. Як не дзіўна, публіцы гэта зусім не спадабалася. Імпрэсарыё крычаў, каб гэтага авантурыста зараз жа адсюль выкінулі і больш на карыду не пускалі. Бык быў у шоку і тут жа пачаў мне выгаворваць.
Навошта я вас послухаўся? Гэта быў мой першы і апошні выхад на арэну. А ты чакаў чагосьці іншага? Павер, яшчэ ніводны бык не пакінуў арэну жывы і здаровы. Толькі тут ён усё зразумеў. На наступны дзень я прыехала ў суседняе мястэчка, і што там бачу? На стадыёне бык брынкае на гітары і спявае, як Паваротці. На стадыёне было поўна кароў і ялавак. Яны махалі хвастамі, плакалі і раўлі ад захаплення. Дякую вам, спадарыня Матыльда, за тое, што вы мне раскрылі вочы. Ён мне усміхнуўся і пакінуў на татніку аўтограф. Кожны год ён дасылае мне на каляды фоткі сваіх новых жонак і сімпатычных цялятак. А я іх усе захоўваю. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.